Дзеці, сёння першы дзень канікул. Вы вельмі добра скончылі чвэрць. Вось вам грошы, схадзіце ў краму і купіце сабе што-небудзь смачнае. Саша, давай пойдем у краму и купим чипсы и колу. Давай. Чипсы свое, а свое гэта чье? Гэта бренд, які аб'ядноўвае лепшай якасці тавараў беларускай вытворчасці ў сетцы Евроопту. Вось вам флаеры якасці па-беларуску сваё. Дык можа збяром корзину продуктов свое? На любую на патрэбу ёсць усё, што хочацца, нават тое, што не ведаў, а ў Беларусі знойдзецца. Зроблена ў Беларусі, сэрцам, рукамі, ведамі, каб было добра людзям, каб ва ўсім свеце ведалі. Зроблена ў Беларусі, шчыра, прыгожа, радасна. Зроблена ў Беларусі, значыць, за знакам якасці. Калі працаваць патрэбна, мы заўсёды першыя, каб было у нашых дзетак всюды толькі лепшае. Нават за далёкім морам кажуць і здзіўляюцца, як што зробяць беларусы, тое не ламаецца. Зроблена ў Беларусі, сэрцам, рукамі, ведамі, каб было добра людзям. Мама, мы купили продукты белорусского бренду свое. Якія вы малайцы! Вы купілі не толькі смачныя прадукты, але і карысныя. Я ведаю гэты бренд. Купляйте белорусское.